Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж таки у нас пятніца, хочацца ўжо не толькі пра палітыку і ўсё астатняе, хочацца такого добрага, рок-н-рольнага, і таму вот сёння у нас пра гэты самы рок-н-рол, пра музыку, культуру і ўсё астатнюю, і добры такі лагодны эфір з нашымі гасцямі. Найперш соарганізатарка фэсту «Грай» Інес Сянкевич. Добрый день. Інес. Ну і фронтмен гурта Вольскі, динозавр беларускага рок-н-рола Леон Артурович Вольскі. Сказала акула журналістики. Чому? Вот все-таки не пера, все-таки журналистики, да, бо перо уже как бы... Ну да, ну ее же перо лежит на столе. Ну, типа да. Так, я дал у анонсе такі заголовок, что эфир с сюрпризом. Вы бачите, якая Інес сур'ёзная сядзіць. Сюрприз, вот я нават не ведаю, які гэта будзе сюрприз. Один сюрприз прыемны ці непрыемны, ці там что вот все, Грай мы вырашылі закрыць, не праводзіць, а Леон Артурович прыйшоў расказаць там что-нибудь такую траурную промоўз, ці наадварот ён пашыраецца і робіцца на 3 дні гулянні. Это было цікава, что сюрприз насамрэч непрыемны. Вось это все ж чакаюць прыемна, а тут насамрэч все мы зачыняемся да пабачэння. Ну і ўсё. Так вось гэта не будзе насамрэч. Добра, давайте пачынаць ад добрых навінаў. Мы вырашылі разыграць 2 квіткі на фестываль «Грай». І умовы конкурсу адразу так аб'яўляю. Ну, давайте адразу уже сходу объявим, а потом мы еще вернемся, повторим. Так что, але можа быть, про сам фестиваль, про сам Грай. Про сам фестиваль, яшчэ раз. 7 верасня, першыя выходныя восені. Фестываль «Грай» адбудзецца на летняй пляцоўцы клуба «Адэса», і выступяць як маладыя гурты, так і вельмі вядомыя. Дыназаўры, так. Ночы, Рэлікт, Дзецюкі, Разбітае сэрца пацана, Курвадзікі і Вольскі. Вот что самое дзіўнае ў гэтым всім, что оказывается Вольскі прыйшоў не просто для того, каб что-нибудь такое вот траурное сказать, а порадовать, что ён... Что вы говорите? Конечно, каб порадовать я пришел сказать. Вот уже сели на тему нейкую. Я ж хочу вас... Вы нешта неяк так вот так задуменны такі, ці нешта не... Ну так надворье располагает до задуменности, ведаете. Я вот и хочу, каб вы меня наадварот. Плюс 32 вечно на улице, только в машине ратуюсь в гипермаркете, и все, а так. Ну и дома еще можно, в одном покое есть кондиционер. У вас тут добра, так. Так, у вас у нас заўсёды добра. Таким чынам, 7 верасня першыя выходныя восені, чарговы раз, 3-й раз ужо фестываль «Грай» збірае вас на выдатную імпрэзу. Выдатная імпрэза адбудзецца дзе? Одесса Клаб, Варшава. Одесса Клаб, Варшава. Каляёва. Хто быў, той ведае. Леон Артурович, а давайте вот расскажите, як чалавек ужо вопытны, дасведчаны, ну дыназаўр адным словом. Чаму мы просто абавязаны потрапіць на гэты фестываль? Ну, никто не обязаны. Что вы говорите обязаны? Не, ну, у нас же демократы, либерализация и все такое. Хочешь, иди, не хочешь, не иди. Но не дай бог. Ну, насамрэч, варта ж ісці, каб паглядзець, што адбываецца ў беларускай сучаснай рок-музыцы. І кожны... Это фестываль блізкі да фестывалю колішняга ў Менску, быў такі рок па вакацыях, дзе кожны гурт пасля вакацыі гэтых летніх паказваў, чаго ён дасягнуў за справаздачны выбарчы перыяд чарговы. Вось. Недоўга пратрымаўся, правда, той фестываль, але тым не меней. Тым не меней, такая завядзёнка была, цяпер яна таксама падобная, таму што скончылася лета, пачалася восень, і чаго мы дасягнулі, да чаго мы дакаціліся. Вот, дарэчы, мінулы эфір мы калі месяц таму праводзілі с НС, у мяне я таксама сказаў, вот, некалі ў Беларусі, а яна так напружылася, говорит, што вы нас пастаянна параўноўваеце? Мы зусім іншы фестываль, у нас іншыя мэты, задачы. Ну, я б не сказала, што зусім іншыя. Ну, штосьці ёсць падобнае, першыя выходныя восені. Ну так, але з'явіліся новыя мэты, падтрымка як беларускіх музыкантаў за мяжой, так і людзей, якія знаходзяцца ў... Цяжкай сітуацыі, праз цяжкую сітуацыю на радзіме ўвогуле.
Вось таму тут яшчэ і такім дабрачыннасцю патыхае сильно ад гэта фестываль. Дабрачыннасць яна чыста вось такая как бы маральна музыкай, добрымі адносінамі, там тусоўкай, зносінамі падтрымаць ці нешта іншае і матэрыяльна не толькі, але пра гэта прасілі не асабліва распаўсюджвацца, таму што цяпер такая сітуацыя, все пад кантролем. так. Ну калі размова ідзе пра тых, што можа быць і тут людзям трэба падтрымкі, я думаю, што тут можна тады і сказаць, ці это ўсё адно не? У нас не такі вялікі фестываль і не такія вялікія грошы, таму ўсё так, ну падтрымка такая точечная, кропкавая. Адресная кропкавая падтрымка. Всё, больш нічого ведаць не патрэбна вам. И вы бачили, вот как по-генеральску вот так, а больше вам ничего ведать не потребно. Так, вот туда вот взяли лопату, идете копайте, рок-н-ролл выкапываете. Насамрэч я сам не ведаю до конца. Інес, давайте тады трошку, ну мы уже прыадкрылі гэтую фіраначку таямнічую, але ўсё ж таки разыгрываюцца два квіткі. Так. Умовы, хто можа атрымаць, што павінен чалавек зрабіць, каб атрымаць гэтыя два квіткі? Давайте так, хто першы адкажа на два пытанні ў каментарах, той выйграе два квіткі. Правильно адкажа. Правильно адкажа. Дзякуй. То да, конечно. Напіша што-небудзь, скажу, ну я ж адказаў. Так, першае пытанне, дзе адбыўся першы фестываль Грай, канкрэтна напісаць месяца. І другое пытанне, што ў мінулым годзе разыграў на аўкцыёне Лявон? Якую рэч? Ну, разыгрывалі на аўкцыёне асабістыя рэчы музыку. Вы хоць самі памятаеце, што памятаю, натуральна, як мне не памятаю. Толькі не скажыце зараз. Не, зараз не скажу. Такім вось карыстаючыся момантам, у гэтым годзе таксама там будзе аўкцыён. Так. І вось будзе разыгрывацца вот такая вось рэч на аўкцыёне. Ого. І гэта такая вокладка для інтэрнэт-рэліза сінгла «Калыханка». Гурта «Вольскі». Быў такі рэліз, ну, колькі там, год таму, крыху болей. І вось для этого трэба было нейкую картинку, і якраз у Вільні мы ігралі канцэрт, і я там купіў каляровыя алоўкі, і вось за пэўны адрезак часу намаляваў такую рэч, якая потым у інтэрнэце суправаджала эту песню. Вось гэта будзе разыгрывацца там на аўкцыёне, на Граі. Глядзіце, сюрприз. Вот такі вот сюрприз яшчэ адзін. То есть Лявон не толькі как бы удзельнічае, не толькі спрычыняецца да розыгрышу квіткоў, але і анансуе тое, што будзе прадавацца, ну как бы так, аўкцыён будзе выстаўлена падчас будучага фестываля. Два в адным. Па-першае, праца самого Лявона. Па-другое, гэта ўсё ж таки мае дачыненне да яго музыкі, да яго творчасці, таму што гэта суправаджала, як ён кажа, рэліз. Трэцяе, алоўкі былі куплены ў Вільні. Так. Бачыце, колькі супадзенняў. Ну. Дарагая штука, відаць. Ну так, я не ведаю. Паглядзім. Паглядзім на фестываль. Дарэчы, на першым Граі таксама разыгрывалі маю карціну адну на аўкцыёне. Не памятаю, за колькі она пайшла. За 2334. Ага, так. О, нагадалі. Ну, там быў акрыл на палатне. 2334, то есть 2334 каго? Злотых. Ага, я ўжо думаў, там еўра ў якіх-небудзь. Таму што, на жаль, не. Таму што, ну, была тая валюта, дзе праходзіў фестываль, а я тут хацеў зблытаць вас, там еўра ўзгадаць, там пра Вільню гаворым, а раптам это было ў Вільні, ці можа быць якім-небудзь Берліне. Такім чынам, што будзе яшчэ апроч пералічаных гуртоў? Давайте вот мы яшчэ раз забярем шпаргалку эту. Дадзім мне, не забярем, у мяне там шпаргалка под вачыма ёсць і так, але перад вачыма, але вот яшчэ раз показываю людям, бачыце, Вольскі, рэлікт, дзецюкі, разбітае сэрца пацана, ночы. Ну гэта асноўныя такія самыя такія знакамітыя удзельнікі. Хто яшчэ будзе, што яшчэ будзе? Маладыя музыкі, абіралі мы іх на «Зайграй на Грай». Праходзіў у нас такое мерапрыемства праходзіла. Дарэчы, падаецца мне, што Яна Вольская была аўтарам гэтай ідэі правесці адборачны конкурс.
А вы там куды глядзелі там так что-то там мимо камер Міма камер трошки так. Ага, там нехта хаваецца Так, нейкі кантралёр. І на «Зайграй на грай» мы выбралі пераможцу, які будзе адкрываць галоўную сцэну. Перамаглі Курвадзікі, гурт з Беластоку, ну цяпер з Беластоку, калісьці з Мінску. І акрамя гэтага на сцэне для маладых выканаўцаў выступяць гурты Торн, Оляшні бэнд, Хаумбаунд, Складаныя назвы такія. Парадокс, і гэта ўсё новае. Парадокс не складаная, она такая, як бы з мінулага такая. Ну да, вот і мне адразу такія ўзгадкі там дзе-то конец, другая полова 80-х, там любілі такія. Мы нават ігралі зброю один раз з гуртом Парадокс, он быў такі. І яшчэ мой дзядзя Азнавур. Так гурт называецца «Мой дядя Азнавур». Армянскі гурт? Не. Амаль усе гурты створаны ў Варшаве ў мінулым годзе. Вау. Усе граюць у розных стылях, што цікава, і калі мы абіралі, у кожнага члена журы быў свой фаварыт. Аднаму падабалася адно, другому іншае, і былі такія спрэчкі, як ты ўвогуле можаш за гэта галасаваць? Як гэта можна слухаць? Ну, цікава было за ўсім гэтым назіраць. Ось адразу у нас ёсць каментар, я не ведаю, можа быць, ужо адразу ёсць і пераможца, але вам вырашаць. Под ником заходний кукловод, заходний и кукловод, вот неяк вот що ж таки некое пэўнае несупадзенне. Ну, але пишем Варшава картина. Что? Не, па-першае, трэба напісаць канкрэтнае месца. Ну, клуб. То есть конкретное место, там клуб, бар, стадыён народовы, там где там это все отбывалося. Так что не то, что Варшава, понимаете, я тоже могу написать. Варшава. Карціна. І карціна. І карціна была на першым, а пытанне было ў мінулым годзе, на другім фестывалі, што Лявон разабраў. Да, так што, калі ласка, дзе, у якім канкрэтным месцы адбываўся першы фестываль «Грай», і што было разыграна на другім фестывалі Лявонам Вольскім. Так. Потому што на першым ён і так сказаў, карціну. А вот што на другім, то нават Лявон Артурович не памятае. Я памятаю. Так як выйшлі з сітуацыі, калі ўсё ж таки аднаму одно, другому, то што? Вот лічыла галасы, як Ярмошына, ўсё чэсна было. Ага. Калі як Ярмошына, то гэта сапраўды чэсна. Не, ну сапраўды чэсна ўсё было і справядліва. Хто быў у журы? У журы Павел Юрцевич, Владимир Пугач, Олесь Франтішак Мышкевич, Алексей, соорганізатор Алексей Стегар і ўсё. Марына Савіцкая. А что-то вот Вольскому не доверили. Ну, я не люблю так гэтыя рэчы судзіць. Конечно, вот як памятаю, там песня года у Беларусі, так тады вот можна было. Дзе якую песню года судзіў у Беларусі? Не отмазывайтесь. Не отмазывайтесь. Один раз сидзеў ў нейкім метальным фестывалі ў журы, я памятаю. І перамаглі ТТ-34 тады. Это было на золку яшчэ Лукашэнак. 90 нейкі там, можа быць, 8 ці 9 год. Потым один раз у бардаўскай восені. Мне страшна не спадабалася сидзець у журы. Яшчэ мяне Шалкевіч пакрытыкаваў вельмі. Ты ж гаворыш яшчэ вот рабочы музыкант. У журы уже сидзяць, хто нічого рабіць не можа. Так прысароміў мяне, я запомніў гэта, думаю, не, я не буду сидзець у журы больш. У мяне такое адчуванне, калі з такім падыходам, то вы там ніколі не будете сидзець. Час покажа. Ну, не хочется, потому что это вельмі все асабістае і, ну... Так... Я меў на увазе, что такое адчуванне, что вот менавіта на творчую, на музычную пенсію Лявон Артурович не пойдзе. Я вас зразумеў, Зміцер, я зразумеў вас. Ну, яшчэ апроч гэта просто не падабаецца мне сидзець у журы, потому что, ну, сапраўды это вельмі такія асабістыя рэчы. Напрыклад, 7 чальцоў журы, і, ну, яны між сабой неяк там дамаўляюцца. Не дамаўляліся. Ну у вас там немагчыма было дамовіцца. Вельмі розныя ацэнкі былі. Дзелет капер, ты там. Значит, это здоровое было журы. Что вас уразило? Дзелять капер, ты думаешь, музыкі, якія конкурсанты там штось. Вот вам. Я же там на разогреве у Вольскага смогу выступить. Дайте вот мне. Было такое? Ну сказали, что не было такого. Не было. Так, говорит,
как Ермошина посчитала ўсё і будет все правильно. Вас асабіста жартую. что-нибудь уразило? Уразіла адкуль столькі гуртоў. С молодых мяне нават зараз уразіла, што столькі гуртоў у Варшаве нарадзілася і ў Беластоку яшчэ таксама. Ну вы ж Ну, і што ўсе розныя. Вы ж их яшчэ не чулі, Лявон Але Артурович. ўсё роўна такія розныя назвы. Ужо інтрыгуе. Але вот І- калі слухаць І жанры ад поп да блэк метал. Так што там на любы густ. Прыходзьце 15-й, а не так, як было ў мінулым годзе, што прыйшлі слухаць толькі дыназаўраў. Маладыя таксама хочуць увагі. Так што чакаем ад 15-й. Там ўжо будуць і бліны, як я казала мінулым разам. як же ж ты Реклама потрапіш блінаў. у дыназаўры паступова, калі там да цябе не будуць прыходзіць і не слухаць цябе. Так что прыходзьце раней. Яшчэ раз так чакайце, так дысананс. То толькі працоўнікі КДБ прыйшлі 15-й. І колькі іх было? Ну, а адзін быў, напэўна, якога я бачыла, так, можа, 2-3. Ну таксама не вельмі. Ну 2-3 не, нормально ўжо. Таксама розныя справаздачы яны складаюць. Ці дамовіцца між сабой ўсё-такі. Можа, у них нейкае ўнутранае галасаванне. Видите, я не ведаю, насамрэч не паспелі мне там подказаць адказы на гэтыя пытанні, а я нешта вот заблытаўся. Можа быть, правільныя адказы пишут, что першы фестываль быў у 2017 годзе у Вацевічах. І гэта правільны адказ. І говорит, падарыў акуляры. Я ніколі не была ў Івацевічах. Вы там, можа быть, і не былі, а фестываль. Ну, можа, там нейкі мясцовы грай гармонь праходзіў. Гармонь там. Можа быць такое. Ну, пакуль што да, нейкія вот жартаўнікі вот у нас в асноўным у каментары прыходзяць. Так што, калі ласка... Адзін і той же чалавек пры Не, гэта ўжо іншы чалавек быў. Нам трэба адказ на 2 пытанні? Так. Ну, 2 ж Правільны квітка. на 2 пытанні менавіта адказ. Так. Ага, ясна. А таму што не будзем аблягчаць сітуацыю. Що ж таки патрапіць... Але колькасць не абмежаваная каментароў, можна пісаць. Ну, конечно, не абмежаваная. Пакуль правільны, пакуль не адгадаеце, прынамсі, калі ўжо не ведаеце і гуглом не умееце карыстацца. Можете пісаць нават пасля сканчэння перадачы этой. Заўтра яшчэ можете пісаць, паслязаўтра. Так, давайте скажам тады, да якога дня разыгрываем. Ну, давайте так, калі зараз у каментарах не адкажуць правільна на наши асноўныя пытанні, іх 2. Першае, дзе першы фестываль грай, у якім канкрэтна клубе, там, месцы, вогуле там на пляцоўцы, на якой быў праведзены. Першае пытанне і другое падчас другога фестываля, што на аукцыён выставіў Лявон Вольскі. Вось 2 пытання, 2 квіткі. Карацей кажучы, вельмі такой сур'ёзны розыгрыш. Хто хоча пайсці сябрам, сяброўкай, то, калі ласка, далучайцеся. Ну і я думаю, да колькі, калі не зараз, то колькі дзён даем на пошук правильного адказа? Давайте до вечера недели, до 17 гадзіны недели. До вечера недели, до 17 гадзіны прымаем адказы. Дакладней тады можете пісаць цяпер, потым будем праглядаць, альбо тут у нас у каментарах, альбо заходзьце на старонку фестываля Грай. Гэта можна знайсці у Фейсбуку, да прыкладу, в Інстаграме. Instagram Wild Beat Sound называется. Да, Instagram Wild Beat Sound. Заходзіце, можете там пакінуць каментары. Інэс пастаянна адсочвае, як сапраўдны, вось, как бы, арганізатор, адказны за правядзенне этого фестываля. Так что яна выберем і тады звяжемся с тым, хто перамог, і перададзім якім-небудзь чынам. Альбо праз рэдакцыю, альбо вось праз з арганізатараў фестываля. Лявон Артурович, расскажите про сябе, про Вольскага. Ну, маецца на увазе про гурт Вольскі. З чым падыходзіць да фестывалю? Это все ж таки, вот вы, як вы самі сказали, нейкая справаздачнасць такая. Ну, мы в гэтым разе в этом годзе вырашылі не трывіяльны зрабіць сет-ліст, потому что это 40 хвілінаў толькі іграць трэба. 40 хвілінаў это 10 прыкладна песень, калі не 9. І можна взять адны хіты просто і все. Як звычайна гэта робіцца. Але мы вырашылі па-іншаму прагучаць такія вельмі стары, ну, прынамсі, адзін вельмі стары твор, яшчэ гурту Мроя.
Вось і ну Я рок-музыкант. як угадалі. Інтуїція. Ну таму што зараз на Фейсбуку ці ў тэлеграме дзе на ну паўсюль карацей в сетках знайшлі што Сергей Жаданы сабакі ягоны гурт граюць гэтую песню у перакладзе у сваёй інтэрпрэтацыі сваёй аранжыроўцы такім скапанку. Ну і я з імі таксама адзін раз спяваў, дарэчы, у Варшаве, калі яны прыязджалі. Вось это пайшло, і ну і пайшоў нейкі розгалас у інтэрнэце на гэта ўсё. Потым знайшлі стары кліп, старажытны, найстаражытнейшы з усіх кліпаў на гэтую песню «Рок-музыкант». Кліп менавіта, не запіс. Я бачыў запіс Мроі з нейкага украінскага фестываля даўняга. Не, кліп яшчэ ранейшы за гэты фестываль. Это украінскі, это «Чырвонарод 89», а кліп яшчэ раней здымалі. Вось. Ну і одно пайшоў розгалас, і все пішуць, як класна гучыць, як там можа класна гучаць, я не разумею. Мы пісалі, ведаеце, на галоўнай студыі беларускага радыё, і гукарэжысэры не ведалі, як запісаць рок-гурт. Это все было вот, ну, шляхам досведу. Напрыклад, бубнач пісаў талеркі ўжо наверх, бо яны не маглі вывучыць установку, і ён запісаў спачатку все без талерак, а потым на іншы трек запісваў талеркі. Вось. Ну і там розныя іншыя былі цікавосткі, таму што просто это было незразумела, ну, нейкі там 88-й гурт, і незразумела год, і незразумела, як запісаць рок-гурт на Дзяржраду. Другі альбом уже прасцей пісалі, яны уже так пад досведу нахапаліся. І з'явіўся ўжо шматканальны магнітафон. А тады не было, уяўляецца, на Дзяржраду ў Беларусі не было шматканальнага магнітафона. Мы пісалі на студары такія. Адразу стэрыо, адразу ну, ты записываешь весь гурт, калі хтосьці збіўся, па новай всю песню. Ну, теперь это просто смешно. С позиции сённяшняй тэхнікі, ну, збіўся, ну, ладно, перапішем потым. А тут, ну, спачатку записывается вся сума инструменту, то бок гитара, клавиши, бубны и бас-гитара. Потом наверх можно записать, ну, хіба вокал и бэк-вокал, и нейкае соло одно, и все, больше ничего. Вот, як вот узгадывается гісторыя, як это вот Лявону Артуровичу прыемна, з якой вот все ж таки ностальгіі. Ну вось, нечакана. Я так думаў, што это нікому не патрэбна, што песні такія старажытныя, такія, як вы говорыце, дыназаврыстыя, такія мастадонцістыя. А там пачаўся нейкі нечаканы розгалас, і людзі пачалі пісаць, як крута гучыць. Я так не разумею, чаму там так крута гучыць. Шмат вельмі украінцаў, чамусь, ну, праз Жадана, напэўна, сабакамі прыйшлі да гэтага. Ну і вось, ну, я так падумаў, чаму б не? Тады, можа быць, выйду з клавішай такой, расчоска, гэта раней называлася. З якой вы выходзілі ў свой час? Ну, не, іншая уже Ямаха такая. Ну, таксама з ёй выходзіў, так. Сыграю там соло, калі не саб'юся толькі. Паспрабую. Сапраўды, вось з гэтай песняй вельмі шмат звязана. Я памятаю, ў свой час, некалі ў далёкія там 80-тыя, і пазнаёміўся з гуртом, паслухаўшы гэтую песню. Калі-небудзь я буду пісаць мемуары, я напишу, колькі гадоў я хадзіў за Лявоном Артуровичем, казаў, верніце ў свой рэпертуар гэтую песню. И Лявон Артурович сказал, что это за песня? Что вы говорите? Это уж вот мы ж играть не умели, спяваць не умели, никак бы что. Ну, пакуль час не прыспеў, так я не вяртаў. Потым быў нейкі юбілей, дзе мы игралі з усіх праектаў па некалькі песень. Тады сыгралі, нічого, нормально пайшла яна. Ну, там смешны просто юнацкі тэкст. Ну, теперь это успрымаецца уже як стылізацыя, можа быць, я не ведаю. Бо я саромеўся спяваць такую лухту. Там. Я супраць блакітных і залатых. Я б лепей у перакладзе Жадана спяваў, бо яго больш інтэлектуальна зроблена, он лепей прапусціў праз сябе, як гаворыць, на БТ. Не, я думаю, что ўсё ж таки вам перапісваць тэкст не трэба. Вот ён добры такі, як ён ёсць. Ясна, што уже не выкінеш з песні слова. Цяпер уже трэба спяваць так, як было там напісана. А пісалі мы таксама вельмі прикольна гэты твор. Была такая кавярня Рэчанька у простамоўі, якая называлася «Павуцінне». І вось мы там сидзелі, пілі каву, яшчэ я памятаю, такія пірожныя нейкія былі там, і мы па радку, вось, гэта прыдумаў Владимир Давыдовскі, вось менавіта гэты рэфрэн, я рок-музыкант старых традыцый, гэта не прызванне, гэта пазіцыя. Так, ну, неяк так нетрывіальна гучыць добра. А тады быў час такіх маніфестаў. Все пісалі маніфесты, рок-музыкі всякія, расейскія, украінскія. Вось, трэба было напісаць, хутчэй за ўсё, маніфест.
І трэба было вот такія гучныя словы. І мы селі, і як дзеці па радку, вось так, я не люблю шыкоўных балей, я не прыхільнік эстэцтва, што а вось гэта можна. І так вот я, Демідовіч і Давыдоўскі, бо басіст не пісаў у нас тэкстаў. І вось мы так па радку мы напісалі ўсю песню. Так што я там не сильно адказваю за гэта ўсё. Знімаеш сябе адказнасць вот так вот. Ну ты гэта песня безумоўна, як бы там да яе не ставіліся там, але гэта візітоўка ў пэўным сэнсе. Але што яшчэ для гурта? Яшчэ што? А то вы сказали, што ўсё ж таки будзе такая адмысловая праграма, што акрамя гэтай песні будзе хутчэй за ўсё, я не бяруся прадказваць, хутчэй мала часу для рэпетыцыі, будзе адна новая хутчэй за ўсё, напісана для аднаго фільма, і будуць з розных праектаў, апроч Кармабулі, безумоўна, это мы не будзем кранаць галімым папсу, вось, з розных праектаў, розных гадоў песні, якія, можа быць, не чакаеце пачуць. Інтрыга. Ужо складзена, хто будзе на такой немузычнай части, я маю на увазе кірмаш, хто, што, чым можна там прывабіць людзей, зацікавіць. Так, на сённяшні дзень 11 майстроў будуць браць удзел у кірмашы, розныя будуць тавары, цішоткі, бранзалеткі, розныя ўпрыгожванні, кніжкі, шмат усяго. Прыходзьце. Такія вось цікавосткі. Якая ўсё ж таки адчуванне? Людзям патрэбна гэта? Паглядзім 7 верасня. Ці патрэбна? Не, гэта мы будзем, конечно, ісці ўздоўж чаргі, тым, хто там ідзе, стаіць, чакае, пакуль яго ахова, там дабратвор будзе на ахове, відаць, стаяць, як звычайна, пакуль яго праверыць. Але вот на сёння адчуванне якое? Квіткі ўжо ў продажы. У продажы, так, прадаюцца, але часта купляюць на ўваходзе квіткі таксама, так што паглядзім. Пакуль што складана сказаць, колькі будзе людзей. А разлічвайце. Нормально. Разлічваем 500 мінімум. Нормальны такі добры еўрапейскі ўзровень такого сярэдняга канцэрта у прынцыпе. Лявон Артурович, не палохаць мяне. З праграмай больш-менш зразумела, так закінули. Усе карты немагчыма адкрыць. Зразумела, штосьці павінна застацца такім сюрпрызам. Я і так здаў галоўны сюрпрыз. Але калі ўсё ж таки мы кажам пра пэўную такую справаздачнасць, чым вы можете пахваліцца, ганарыцца, ці можа быць, што распачалі у гэтым годзе? У гэтым годзе? Паміж тым граем і гэтым, што за гэты час вот вы там, можа быть, новага зрабілі? Мы выпусцілі эмігрантаў. Ці это ў тым годзе? Год вот гэты справаздачна-выбарчы ад верасня да верасня. Ага. Ад сесіі да сесіі, ясна. Тады выпусцілі эмігрантаў і выпусцілі лісты палітвязням альбом. Ажно 2 альбома выйшла за справаздачна-выбарчы перыяд. Гэта сур'ёзная праца. Так. Яшчэ зрабілі адзін сінгл. Песню да фільма аднаго. Тур у нас быў па Польшчы і Літве. Туры быў, так. Я ж кажу, канцэрты, іншыя. Вы ж не толькі музыкай займаеце. У нас же Лявон Артурович шматстаночнік. Быў глобальны тур па Польшчы. І ў Вільні таксама. І ў Вільні з эмігрантамі, а другое аддзяленне ігралі просто хіты. Вось. І не толькі па Польшчы ездзілі яшчэ ігралі на Кіпры, у Грузіі, дзе яшчэ. Я яшчэ асабіста граў у Францыі, у Галандыі, у Нідерландах, то бок. Всяго не упомніш, як так. Чего-то вот не хватае нават ўсё запісаць. Апроч гэтага, там, можа быць, я ведаю, што вы пішаце артыкулы, там, скажем, на той же самай Будзьме. Можа быць, там, карціны, выставы, што яшчэ? Выстава рыхтуецца у нас зноў з Юрыем Стыльскім. Такі у нас завядзёнка такая з'явілася. Рыхтуецца, яна будзе хутчэй за ўсё ў кастрычніку. У тым же самым месцы. Это у Музеі беларускай салідарнасці. Сачыце за рэкламай, мы ўсё абвесцім. Я праілюстраваў кнігу Бахарэвіча «Капітан летучая рыба». Там досыць шмат такіх комікснага тыпу ілюстрацыяў.
калі цікавіць такой несур'ёзнай літаратурай фантастычна-прыгодніцкай, то пачытайце. Прадаецца ў розных кнігарнях, можна набыць і пачытаць і паглядзець ілюстрацыі, калі цікавіць вельмі. А яшчэ вы вініл выпусцілі граматазнаўства. Ну, вот Яшчэ- и я ж вот Да. подводзіў. У нас же выйшаў вініл. Гэта перавыданне альбому грамадазнаўства, якому стукнуло 10 гадоў акурат у гэтым годзе. І наш прадюсер Снорре Бергерут всё гэта перазвёл, пераміксаваў і зрабіў перамастэрынг уже па сучасных тэхналогіях. І мы выпусцілі это на вініле з той самай вокладкай, якая была на дыску калісьці. Ну і гэты вініл разыходзіцца ў розныя, абсалютна розныя краіны па ўсім свеце. Зараз Можна будзе на грай набыць? Можна, прыходзьце набываць, безумоўна. Прыходзьце, набывайце. Буду абавязкова. Так, акадэмік неправільны, я так разумею, ўсё ж такі адказ, таму што піша, фэст-грай прайшоў у Варшаве 1 верасня 23 года. Ну, слухайте, мы говорим про першы фестываль. Першы фестываль не мог прайсці ў 23 годзе. У 23 годзе быў другі фестываль. І так канкрэтна трэба Ізноў напісаць клуб. у Варшаве. Да, так что конкретно место, я яшчэ раз скажу, конкретно клуб это был, бар, музычная нейкая пляцоўка. Под мостом, может, Под мостом. Ці это ўсё ж таки, я вам подказываю, так, стадыён народовы ў Варшаве, там, ці яшчэ что-нибудь. Так что, когда першы фестываль, ну, уже подкажу. Ён ўсё ж таки, калі сказали не 23, гэта было ў 22 годзе, ну и ў 23 что Лявон выставіў на аукцыён са сваіх асабістых рэчаў. Так, спадар Зміцер, подказваюць мне. Вось спадар Лявон вам другі раз прагаварыўся, што напісалі песню да фільма. І шматкроп'я стаіць. И что? Ну, это типа намёк, падрабязней, что за фильм. А, не, я не буду открывать карты гэтые. То есть намекнул. Поматросил и бросил, можно сказать. Ну, тут один здымаў фільм, чалавек, и попросил написать песню да яго. Вот мы написали песню. Человека хоть назовете? Не. Про что фильм? Про Беларусь. Песня про что? Про Беларусь, понятно. Но Про Беларусь вот так само, так. напойте. Не. Добро. Яшчэ, ну уже, я не знаю, у Лявона столькі ўсяго зроблена было, што ён не памятае. Ну раскажыце вы, што вы з Янай Вольскай сумесна выдалі кнігу, дакладней яна напісала, вы малюнкі. Это в гэтым годзе было? Не ў гэтым годзе. Это вот мінулым было. Хорошо. Бахары. Паміж вераснем і вераснем так само. Бахарэвіча Я ж кніжка. сказал только что про Бахарэвіча. Вы там нешта в шпаргалках своих глядзелі. Ну ты я правару. Ну, про такую справу можна і 2 разы сказаць. Добра, ну, ашуканкі таксама выйшлі ў перыяд гэты справаздачна-выбарчы. Так што ашуканкі кніга яшчэ выйшлі вершы для дзяцей Яны Вольскай і мае ілюстрацыі. Зноў там такія дурацкія ілюстрацыі. Таму што вершы таксама дурацкія, вот ілюстрацыі дурацкія. Ашуканкі называецца кніга. Таксама можна будзе набыць на фестывале. А калі раптам не на фестывалі, то яна прадаецца ў кнігарні кнігаўка. Таксама і там. Але лепш за ўсё, конечно, прыйсці на фестываль. І у тых, хто ўсё ж такі прыгадае, напружа памяць, там здольнасці пашукаць у інтэрнэце, хутенька там ці ў сяброў падказку сказаць, таму што Фры Самба піша: акуляры Варшава. Ну, я не ведаю, можа гэта былі акуляры. Ну, знаете, Варшава, я яшчэ раз скажу. Трэба адказаць на 2. Па-першае, на 2 пытанні правільна адказаць, каб атрымаць 2 квіткі на супер выбітнае мерапрыемства. Амаль што правільна, просто трэба яшчэ напісаць клуб. Так. Так что, ладно, уже подказали, что с окулярами... Это не полный отказ. Это не полный отказ. Не залічваецца. Спрабуйте яшчэ. Что яшчэ? Садись 2. Что яшчэ? Якія яшчэ цікавосткі, якімі можем завабіць людзей? Ну, будзе дым там на сцэне. Святло. Святло. Алкоголь. Ой, это не можно казаць у эфире. Ёсць што паесці, ёсць што выпіць, маркет, можна набываць розныя рэчы, добрая музыка ад 15 гадзіны до 22 мінімум. Трэба прыйсці 15 паслухаць тых
металлист. Маладых гуртоў этих. Не хоча уже Лявон Артурович металлістаў, яго это металлісты ўжо во, яму нармальную какую-нибудь попсу, Азнавура? Диско там. Азнавур гэта не попса. Это- Там усё складана. Это метал. Я не могу так описать, нават, что Зацікавілі гэта назвы. за жанр. А что, вот как там у стиле 80-х был этот? Азнавур. Не-не-не, это проспект или как там? Якіх 80-х? Ну, еще ж там гурт, вот мы с вами еще жартовали, что назва такая вот у лепших традициях. Парадокс. Парадокс. Ну. Так вось, Азнавур, Паш Юрцевич сказаў, што возьме іх на разагрэў да пукста. А імя пукст такого типу? Авангард? Это антипукст. Вот Ну, складана пісаць. Цікава. А з тэкстам? Ці так? З тэкстамі, так. Цікава. Бачите? Вот По-ангельску? По-французску? Не. Там по-расейску, беларуску. Ясно. российско-белорусский. Могли бы по-французску и по-армянску. Подказки даеце. Бачите, Лявон, а ўсё ж таки гэта, як вам падаецца, гэта ну что нешта надзвычайнае, што нават у эміграцыі беларусы здольныя такую колькасць ось стварыць нейкіх культурніцкіх праектаў, я маю на увазе гуртоў. Вось вас все-таки здзівіла такая колькасць маладых гуртоў, якія тут здолелі стварыцца. Это для меня абсолютно новая такая информация. Прабачце, гэта нават не ўсе, мы ж абралі толькі некаторых, не ўсе Мне будуць здавалася, выступаць што на ўсё ж фестывалі. таки ясно. Мне здавалася, што ўсё ж таки там у Беларусі ёсць тэндэнцыя для стварэння нейкіх новых рок-фармацый музычных, тому што ну ўсё ж таки на радзіме, оказывается, людзі пераехалі сюды і тут таксама працягваюць і пачынаюць нешта в этом накірунку рабіць. Это для мяне вельмі так станоўчая інфармацыя, шчыра кажучы. Трэба паслухаць. А мяне яшчэ здзівіла, што адзін удзельнік нават з Вільні прыехаў, каб паўдзельнічаць у адборачным конкурсе. Адзін з Вільні і адзін з Кракава. Вот бачите, я ж казаў, што ўсё ж таки тут яшчэ навіна ў тым, можа быць нейкая цікавостка, што ну амаль міжнародны фестываль ужо. Бачыце? Сапраўды. Так, вось прыйшоў яшчэ такі адказ. 22 год, Варшава, клуб «Прагрэсія», акуляры. Не прагрэсія. Тады яшчэ адзін варыянт, но таксама з акулярамі, бульвары над Віслом. Ну не, там быў іншы фестываль, там гучнафест праходзіў. І там Просто... калі былі там і акуляры, то это былі яшчэ адны акуляры, Просто іншыя. ў гугле трэба ўпісаць грай 2022 год. І Ну, вот вы зараз падкажыце, навучыце яшчэ людзей. Адразу падказалі ўсім все. У любым выпадку, дзякуй вялікі, што завіталі, і яшчэ раз невялікі анонс. 7 верасня, трэці год запар у Варшаве адбываецца беларускі фестываль беларускай музыкі «Грай». Сёлета вы бачыце, там вот разваливается студыя ўжо, бачыце Не разваливайся, вы громите. Ну так, господи, тут же динозавры, что тут разгромят студыю. Бачыце, вот яшчэ раз усе удзельнікі, выдатная такая афіша. І вось гэта будзе на аукцыёне. І вось гэта будзе на аукцыёне. Вот і вот сам Лявон будзе гэта ўсё вам дэманстраваць, ну, объявлять, я просто думаю, як цяпер вот так вот. Вот так вот раз скажа, ну шо. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Чакаем вас месца яшчэ раз называеце. Яшчэ раз, Адэса Клаб, улица Каліёва, Варшава, 7 верасня, сустракаемся о 15 гадзіне. Ну і паколькі да гэтага часу, нягледзячы на тое, што былі розныя спробы круціцца вакол пэўных месцаў у Варшаве і акуляраў Лявона Вольскага, тым не менш мы заклікаем яшчэ раз паспрабаваць. Будзе працягвацца гэты розыгрыш квіткоў яшчэ да 17:00 нядзелі бліжэйшай, так што, калі ласка, спрабуйце, пішыце правільныя адказы, Інэс выберэ і вызначыць, каму перадаць 2 квіткі праходкі на гэты выдатны фестываль. Лявон Вольскі, Інэс Сянкевіч, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, наведвайце фестывалі і канцэрты нашых выканаўцаў. Жыве Беларусь! Жыве! Сустрэнемся на Граі.